Абрад урадлівасці і добрага ўраджаю заўсёды праводзіцца на другі дзень Вялікадня. Удзельнікі ідуць па вуліцах вёскі і нясуць сельскагаспадарчыя інструменты. Пры гэтым выконваюць песні, якія каранямі сыходзяць у далёкае мінулае. Пасля завяршэння шэсця удзельнікі вяртаюцца і праводзяць абрад хрэн, які з'яўляецца часткай карагода сена. Раней людзі верылі, што калі правесці абрад па ўсіх правілах, то будзе добры ураджай. Нашим обрядом хоровод сена мы призываем хороший урожай. Для того, чтобы была накормлена скотина, чтобы было на столе, как говорится, и чарка, и шкварка. Вот. Еще у нас есть один обряд, он называется хрен. Мы возвращаемся на площадку Дома культуры и растим хрен. Трижды «Ой, хрен ты мой хрен, садовой, яровой». Вот. Когда взрастили хрен, мы желаем всем к хрену тоже и чарку, и шкварку, здоровья крепкого, и что все было добро. И обязательно нужно верить в этот обряд. Я думаю, что если верить, то все обязательно сбудется. Восенню ў старым сяле правядуць яшчэ адзін унікальны абрад – перанос свячы. У дзень вёскі 21 верасня будуць пераносіць свечкі і іконы, якія па чарзе знаходзяцца ў дамах жыхароў аграгарадка.